Хвала Христу! У ефірі телепередача «Радость Євангелія». І з вами я, ксьонц Роман Войцяхович, вікарій парафії Узвяжання Святого Крижа у Лідзі. Надійшов Новий год. Міркується помилка? Так, до чергового календарного года чекати ще трошки більше місяця. Однак у нас, у католіків, уже йон наступив. Період Адвенту розпочав у костьолі новий літургічний год. З гэтай нагоды можна припомніць сабе, як людзі, у тым ліку і веруючы, святкуюць наступленне новага часу, а поўначы 1 студзеня. Святло і ўключаныя экраны тэлевізараў амаль што ў кожным доме, застолле шмат розных страў, фейерверкі, петарды, бенгальскія агні. Усё вельмі ярка і прыгожа. У адрозненні ад каляндарнага, новы літургічны год мы не сустракаем салютамі, воклічамі і вясёльнымі песнямі. Касцёл нас вучыць, што гэта час радаснага чакання на прыйсце Єзуса Христа. Для кагосьці адвент можа здавацца сумным і нецікавым часам. Аднак гэта заўсёды новы шанс набліжэння нас да Бога. Гісторыя збаўлення чалавека ў адвенце нібы распачынаецца нанова, ад уцелаўлення Божага Сына. Літургічныя чытанні, узятыя са старога запавету, падаюць нам прадказанні прарокаў аб тым, што Бог збавіць свой народ, не пакіне яго ў нядолі, спашле вызваліцеля, які знішчыць грэх, у каторы ублыталіся людзі, трапляючы ў духовную нядолю. Пан Бог у сваім слове нясе надзею збаўлення таксама нам, пакаленням 21-га стагоддзя. Але каб пасягнуць збаўленне, Бог патрабуе ад чалавека сёння, як і ў мінулыя часы, пэўных крокаў насустрач. Так кажа абвяшчальнік Божага слова, святы прарок Ян Хрысціцель. «Падрыхтуйце дарогу Пану, раўняйце сцежкі яму. Кожная даліна ўзвысіцца, кожная гара і пагорак панізяцца, і выбоістыя дарогі стануць раўнінай, і ланцугі гор далінаю». З часоў старога запавету даносяцца да нас словы Пана Бога. «Звярніцеся да мяне ўсе межы зямлі, і будзеце збаўлены, бо я Бог і няма іншага. Захоўвайце правасуддзе і чыніце справядлівасць». Словы Пана Бога увасабляюцца ў кароткім закліку Єзуса Христа на пачатку сваёй дзейнасці. «Кайцеся і верце ў Евангелле». Бог вучыць, што нашае жыццё не павінна заставацца такім, якім было раней. Яно мусіць змяніцца, і змена павінна адбыцца ў лепшы бок. Гэтаму перамяненню жыцця да лепшага служыць Божая ласка, якая будуе святасць чалавека на яго сталым жаданні змяніцца і канкрэтных добрых учынках. Таму касцёл заахвочвае кожнага вызнаўцу Хрыста зрабіць у адвенце канкрэтную пастанову працы над сабой. На жаль, часта можна пачуць ад вернікаў: «Маё жыццё немагчыма змяніць да лепшага. Колі б кіп я не стараўся, мае грахі зноў і зноў вяртаюцца да мяне. Не магу стаць ідэальным, безгрэшным. Такім чынам, мая праца над пераадольваннем слабасцей не мае сэнсу». Але калі чалавек прынамсі спрабуе змяніць сваё жыццё, ён знаходзіцца ўжо на правільным шляху, нават тады, калі не ўсё ў яго атрымаецца. Для Бога хопіць нават толькі нашага жадання выправіцца. Аднак яно павінна быць сталым, моцным, няспынным. Астатняе шмат у чым залежыць ад Божай ласкі. Можа, варта распачаць змену жыцця ад пакідання ідалаў. Гэта значыць таго, што нас адцягвае ад Бога, нават калі не з'яўляецца дрэнным само па сабе. Магчыма, варта пакінуць кругласутачны прыём гасцей, прагляд тэлеперадач, злішні адпачынак,
адмовіцца ад непатрэбнай працы, а нават можа адкласці патрэбную, каб мець час на нядзельную святую імшу. Магчыма, трэба перанесці на іншы тэрмін святкавання гучных вяселляў і дзён нараджэння, каб не заглушыць у сэрцы Божы голас, які нас заклікае да няспыннага чування і навяртання. Верагодна, настаў час звярнуць увагу на тое, як мы выконваем нашы абавязкі, каб яшчэ лепш служыць сваім жыццём бліжнім. Нешта ўсё ж трэба змяніць да лепшага. У рэалізацыі гэтага задання нам дапамагае Марыя, Маці Божая, якая таксама перажывала адвент свайго жыцця, носячы пад сэрцам Езуса. У адвенце асабліва ушаноўваем яе падчас раратніх святых імшаў, дзе Багародзіцу сімвалізуе раратняя свечка. Марыя ярчэй за свечку асвятляе цемру нашага жыцця, паказваючы напрамак да Бога. Гэтае святло Марыі заўсёды неабходна. Няхай час чакання і чування прыйсця Пана будзе напоўнены радасцю і надзеяй на збаўленне ў Хрысце. Няхай станецца для нас плённым працягам духоўнай барацьбы са злом, грахом і сатаной у нашым жыцці і часам веры ў перамогу. Няхай касцёльны Новы год стане новай магчымасцю сустрэчы са збаўцам і яшчэ большага духоўнага з'яднання з ім у любові, каб апрануцца ў новага чалавека, створанага паводле Бога. Віншую усіх вас з новым літургічным годам. Дзякую за ўвагу. Хвала Христу!